Прывітанне сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоўца Віталь Цыганкоў. «Двубой» – гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Тэма сённяшняй праграмы – ці здасць Дональд Трамп Украіну і ці пасябруе з Лукашэнкам. Удзельнікі праграмы – людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да гэтай праблемы. Сёння гэта палітолог, прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» Павел Вусаў. Прывітанне. Добрый вечер. І кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалевскі. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, я думаю, варта пачаць нашу дыскусію адразу з самага гарячага галоўнага пытання. І коротка, як вы ацэньваеце тое, што зараз робіць Трамп менавіта вот у гэтым рэчышчы расійска-украінскай вайны, і што гэта несе Беларусі і свету, Валер? Ну, я думаю, што Трамп робіць даволі рэзкія рухі, і гэтыя рухі рызыкуюць парушыць тую сістэму, якая была збудаваная за шмат дзесяцігоддзяў. І найперш тут кажу пра трансатлантычнае партнёрства. Бо менавіта гэтае партнёрства, гэты альянс з Европай, з іншымі дэмакратычнымі краінамі зрабілі са Злучаных Штатаў звышдзяржаву. Гэта не толькі эканоміка, гэта не толькі ваенная моц, але гэта і магчымасць праецыраваць, даводзіць свае інтарэсы, сваю ўладу пра сваіх саюзнікаў. І зараз бачым, што Трамп фактычна адштурхоўвае ў бок сваіх партнёраў. Больш за тое, ёсць спробы ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы ў некаторых краінах. Тут можна казаць пра Вялікабрытанію, напрыклад, ці пра Германію. Гэта таксама і нападкі на Канаду, якая з'яўляецца найбліжэйшым саюзнікам для Злучаных Штатаў. Ну і, канешне, гэта тэма Украіны. Тут выглядае, што Трамп абірае вельмі падобную стратэгію да таго, як ён вёў перамовы па Афганістану. У той час ён размаўляў менавіта са сваімі ворагамі, маю на ўвазе Талібан, абыходзячы цэнтральныя ўлады. І пры гэтым былі пэўныя спробы разгойдвання ўнутранай сітуацыі. Зараз мы бачым, што прыкладна тое самае адбываецца ва ўкраіне, калі Трамп размаўляе наўпрост з ворагам, абыходзячы цэнтральныя ўлады, абыходзячы сваіх саюзнікаў па еўрапейскаму звязу. І пры гэтым ёсць пэўныя спробы ўплываць на ўнутрыпалітычную сітуацыю. Добра, дзякуй, Валер. Павел Вусаў, коротка ваше меркаванне. Што гэта такое было? І резолюция ООН, и все остальное, и заява, что Зеленский диктатор. Ваша оценка всему этому? Маем дачыненне у пэўным сэнсе з палітычным і знешнепалітычным валюнтарызмам Трампа як прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Ён хацеў бы скарыстаць усе рэсурсы і той капітал, які напрацавалі ЗША за 20-21 стагоддзя, выключна для рэалізацыі сваіх амбіцый, для таго, каб даказаць, што ён эфектыўны прэзідэнт і што можа вырашыць любое пытанне. Я падкрэслю, што да апошняга дня не вырашана ў рэчаіснасці ніводнай той дэкларацыі, пра якую Трамп заяўляў з нагоды сваёй інаўгурацыі і сваіх праграмаў. Нават працэс дэпартацыі нелегальных імігрантаў забуксаваў, бо гэта вельмі цяжка зрабіць, не кажучы ўжо пра хуткае вырашэнне такіх складаных пытанняў, як вайсковы крызіс ва ўкраіне. Канешне, гэта бянтэжыць і саюзнікаў, і міжнародную супольнасць, бо трансфармацыя міжнароднага парадку ліберальнага вельмі небяспечна, і гэта дае прастору для манёвру, перш за ўсё, для Расіі. Яна вельмі эфектыўна выкарыстоўвае непрадказальнасць Трампа, выкарыстоўвае гэтыя гучныя заявы на міжнароднай арэне, і ў маніпулятыўным кантэксце Расія, канешне, гэта можа выкарыстаць, і, на жаль, гэта вялікая праблема для Украіны. Яна не можа хутка перабудаваць свае прыярытэты, бо залежная ад дапамогі. Павел, я вымушаны вам задаць такое пытанне, пакуль не будзем пераносіцца на паўзу, а вот адразу. Паколькі вы прадстаўнік руху «Вольная Беларусь», не апошні чалавек у гэтым руху, фактычна многія вас успрымаюць як намесніка Зенона Станіславовича Пазняка, кіраўніка этого руху, але ён не першы раз ацэньвае асобу і дзейнасць Трампа трохі па-іншаму, пераважна станоўча, і на апошнім інтэрв'ю, вядомым радыё «Свабода», ён таксама казаў, што яму там нешта дарацы кепска нагаварылі, а сам Трамп робіць все правільна. Тут я не бачу ніякіх супярэчнасцяў, бо ад самага пачатку я вельмі асцярожна ставіўся да Трампа і да ягонай дзейнасці. А выказванне Зенона Станіславовича, ягоная пазіцыя, яна сыходзіць з двух асноўных
базовых элементаў. Перш за ўсё з таго, што рэспубліканцы былі даволі эфектыўныя, асабліва за часоў халоднай вайны у змаганні з прасоўваннем камунізма. І былі спадзяванні, што пасля, скажем так, хісткай пазіцыі дэмакратаў, якія былі неэфектыўныя ў першы перыяд, першы час вайны, перш за ўсё, і яны справакавалі сур'ёзны крызіс пасля выводу войскаў з Афганістану, не тое, што выводу, а менавіта так, як гэта было зроблена ў 21 уцёкаў. Гэта фактычна падарвала імідж Злучаных Штатаў Амерыкі як сверхкраіны, якая ўцікала, і ўся сістэма, якую выбудавалі за 20 год, развалілася на працягу 2 тыдняў. Гэта таксама справакавала Пуціна на далейшыя крокі, як і справакавала Кітай. Другі момант – гэта дзеянне Трампа ў перыяд ягонага першага прэзідэнцкага кроку, калі ён спыніў будаванне газаправоду Nord Stream 2, наклаў санкцыі і фактычна спрабаваў такім чынам абмежаваць знешнепалітычныя захады Расіі. Канешне, можна доўга аналізаваць, ці магла б пры Трампе адбыцца агрэсія Расіі ў дачыненні да Ўкраіны ці не, раней ці пазней, неважна з якой адміністрацыі гэтая вайна распачалася. І вось з такога папярэдняга досведу ідэалагічнага і практычна палітычнага Зенон Станіславович выходзіў, калі былі чаканні такія, на маю думку, даволі завышаныя чаканні ў дачыненні да Трампа. Другі момант – гэта, канешне, агульны крызіс ідэалогіі, так званай ідэалогіі леваліберальнай унутры заходніх грамадстваў, якія спрычыніліся да размягчэння палітычнай, знешнепалітычнай, ввогуле міжнароднай павесткі захаду ў дачыненні да Расіі. Хутчэй шукаўся кампраміс, а не канфлікт. І вось агульны гэты крызіс ідэй, крызіс дзейнасці, і стварыў прадумовы, у якіх нацыянальны рух «Вольная Беларусь», Зенон Станіславович чакалі рэальных захадаў з Трампа, не такіх валюнтарыстаў. Зразумела. Я меў іншую пазіцыю, сыходзячы з таго, што, на маю думку, што дзеянні Трампа непрадказальныя, перш за ўсё з прычыны таго, што ён казаў пра нейкі пра нейкі план Трампа яшчэ ў перыяд прэзідэнцкай кампаніі, але гэтага плана Трампа мы не пабачылі, і нават зараз яго няма. Добра, я думаю, Валеру ёсць што адказаць і пра леваліберальную ідэалогію, і пра іншае, і мы паслухаем адказ адразу пасля сюжэта Віталія Бабіна, які прадставіць ва ўсіх аспектах тэму нашага сённяшняга двубою. Вайна можа скончыцца ўжо на гэтым тыдні. Такую нечаканую заяву зрабіла прэс-служба Белага дому. Праблемы паміж Расіяй і тымі ж Злучанымі Штатамі, я не кажу ўжо пра Украіну, занадта вялікія, каб проста іх взяць і вырашыць нават за сталом перамоваў. Прычына не толькі ў тым, што Крэмль не жадае спыняць вайсковых дзеянняў ды ісці на саступкі, але яшчэ і ў тым, што перамовы Вашынгтону з Масквой ідуць далёка не на карысць Кіеву, які ўжо заявіў, што не прызнае ніякіх мірных планаў без удзелу ў перамовах самой Украіны. Я чуў, што яны засмучаныя праз тое, што ў іх няма месца за сталом, але ў іх было месца 3 гады і доўга да гэтага. Гэта можна было рашыць вельмі лёгка. Нават пасрэдны перамоўца мог бы урэгуляваць гэты канфлікт яшчэ гады таму. Без, як я думаю, вялікай страты тэрыторыяў з мінімальнымі стратамі земляў, без ахвяраў, без разбураных гарадоў, якія цяпер проста ляжаць у руінах. Амаль штодзень Дональд Трамп ці чальцы ягонай каманды агучваюць нападкі на Владзіміра Зеленскага. Амерыканскі лідар дык наагул заявіў, што рэйтынг прэзідэнта Украіны складае ўсяго 4%. А Кіеў, маўляў, сарваў угоду пра сумесную здабычу украінскіх карысных выкапняў. Лідар руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк лічыць, што Трамп так гаворыць, бо ягоныя дарадцы-перамоўнікі даводзяць да яго няслушную інфармацыю. Гэта, конечно, вельмі небяспечна давяраць такім дарадцам, якія не арыентуюцца ў ментальнасці і ў псіхалогіі тых, з кім вядуць перамовы. Это не французы, не украінцы, это расейцы. Аднак ці сапраўды Трамп здае ўкраіну Крамлю? Большасць аналітыкаў звяртае ўвагу, што пакуль Трамп спрабуе дабаўляцца з Масквой, ён не выключае варыянту дамоваў і з іншымі бакамі. Если он, например, с Путиным договаривается, реально, вот союз, Арктика осваивать, то это союз против Китая. Вот тогда это точно союз против Китая, и мы в этом вообще не сомневаемся. Но если Трамп
и Путин подписывают, грубо говоря, неформально, но вот снимают санкции, начинают вместе работать, то это союз против Китая. И вопрос тогда, а у Китая есть союзники? Да, конечно, Евросоюз. І хоць Крэмль паводле агенцтва Bloomberg вельмі задаволены нападкамі Трампа на Зяленскага, Владзімір Пуцін падазрона ставіцца да перамоўнай стратэгіі амерыканскага прэзідэнта, баючыся магчымых пастак і неспадзяванак. Нечаканую інфармацыю агучыў і дэпутат Еўрапарламенту з Фінляндыі Міка Алтала, які заявіў, што Дональд Трамп пагражае не толькі ўкраіне, якая, маўляў, мусіць капітуляваць цягам 3 тыдняў, але і хаўруснікам з НАТО. Нібыта, калі Кіеў гэтага не зробіць, США выведуць свае войскі з Еўропы. Гэта стрэл не толькі сабе ў ногу, гэта, як кажуць, проста можа быць фатальнай ранай, бо адразу гэтым скарыстаюцца і Кітай, і тая ж Расія. Таму я лічу, што пакуль Трамп проста пускае шмат пылу ў вочы. Гэткім прыкладам пускання пылу ў вочы можа служыць і агучаны Трампам аб'ём дапамогі ўкраіне. Маўляў, цягам гэтых 3 гадоў США выдаткавалі $350 мільярдаў. Эту інфармацыю напрыканцы мінулага тыдня зняпраўдзіў сам Пентагон. Паводле шпатлікаў экспертаў, агульная сума амерыканскай дапамогі не перавысіла $200 мільярдаў. Што ж, так выглядае гэта тэма вельмі аб'ёмная, шмат у яе аспектаў, і зараз мы, можа, трошкі яшчэ пагаворым пра вось гэтай ідэалогіі, пра Трампа. Валер, з маіх з вамі дыскусіяў у розныя гады Фейсбуку склалася ўражанне, што все-таки, думаю, вы не будете адмаўляць, вы бліжэй да дэмакратаў, калі браць вот дэмакратычная партыя, рэспубліканская, але ў гэтым сэнсе то, што вось Трамп в выніку все-таки перамог на выбарах, прыйшоў да ўлады, ці не ёсць гэта, скажем, сігнал і сімвал вот пэўнага крызісу той леваліберальнай, як сказаў Павел Усов, як это называецца, ідэалогіі, якая і прыводзіць зараз па ўсім свеце да перамогі правых, альбо нават не цэнтрыстка правых, а даволі рэзка права-радыкальных кансерватыўных рухаў. Адразу скажу, што дэмакратычная партыя Злучаных Штатаў таксама неаднародная, і там ёсць прагрэсіўныя сілы, якія сапраўды вельмі далёка налева сышлі. То бок я все ж таки асацыюю сябе больш з такімі цэнтрысцкімі сіламі у дэмакратычнай партыі. І так можна пагадзіцца з тым, што поспех Трампа на выбарах мінулага года ён таксама прадыктаваны тым, што пэўная такая прысутнічае зваротная сувязь ад грамадства, што ім не ўсім гэта прыйшлося па душы, вось менавіта гэтыя прагрэсісцкія тэндэнцыі. Але тым не менш нельга казаць, што і левыя ідэалогіі цалкам праігрываюць ва ўсіх краінах. Узгадаем таксама Великабрытанію, дзе ўсё ж такі зараз левы ўрад. Але калі казаць, напрыклад, пра Афганістан, пра вывад войскаў з Афганістана, то гэта стала менавіта вось такі ганебны вывад амерыканскіх войскаў, ён стаў вынікам тых пагадненняў, якія дасягаліся Трампам у абыход сваіх саюзнікаў па НАТО, па цэнтральнаму ўраду Афганістана. І менавіта гэта выклікае заклапочанасць, што угоды па Украіне, якія заключаюцца па такіх самых лекалах, яны могуць прывесці да падобных наступстваў для Украіны і для ўсёй еўрапейскай сям'і. Дзякуй. Давайте да нашых беларускіх рэаліяў, якія тут, аднак, вельмі выразна прасочваюцца. Што будзе в этой новой реальности, где она уже наступила, калі США, Россия, Израиль и, так сказать, Куба голосуюць разом в нейкой резолюции, осуджаючай, которая США не хочет осуджать Россию и гэтак далей. И что в гэтай новой реальности ці выгодна палепшэнне адносінаў США и России, якое можа наступіць Лукашенку? Гэта ён зноў схапіў удачу за хвост? Я не думаю, что для Лукашенко это шанс аднавіць сваю суб'ектнасць геапалітычную. Бо у ўсей гэтай дыскусіі пра новы парадак, а безумоўна гэта будзе новы сусветны геапалітычны парадак, Расія выйдзе ўзмоцненай, а Злучаныя Штаты Амерыкі і Захад выйдзе аслаблены. Калі Расія выходзіць узмоцненай у палітычным, у маральным сэнсе, бо яна адбываецца, перамагла ў палітычным і маральна-геапалітычным сэнсе Захад, Лукашенко не атрымае ад Расіі нейкага дазволу на самастойную знешнюю палітыку і нават на пашырэнне сваіх
свайго ўладнага суверэнітэту, культурнага суверэнітэту, там палітычнага суверэнітэту ці лібералізацыі нават унутры Беларусі, я ў гэта менш за ўсё веру, ад Расіі. Расія будзе зацікаўлена ў тым, каб захаваць кантроль, бо з мірам ці перамір'ем ва ўкраіне Расія не пакіне сваіх інтэнцый, амбіцый дэстабілізаваць Захад надалей. Так было заўсёды і так будзе, пакуль Расія будзе існаваць. А ў гэтым працэсе дэстабілізацыі Беларусь будзе гуляць важную ролю як геапалітычны плацдарм, як выхад стратэгічны непасрэдна да межаў еўрапейскага звязу, як прастора для шантажу, у тым ліку ядзернага для Еўропы, перш за ўсё для Еўропы. Таму для Лукашенка такі мір у такім фармаце, дзе Расія выйдзе з вайны ўзмоцненай, абсалютна невыгадны. На маю думку, для Лукашенка важна, каб Захад захаваў сваю геапалітычную прываблівасць і стабільнасць, каб мець, скажем так, з чым гуляць. Бо калі Захад слабы, Лукашенко ніколі не атрымае ніякай падтрымкі, ніякай магчымасці арыентавацца. Ніколі не будзе баланса і, так сказаць, геапалітычнага гэтага шпагата. Так, толькі пры слабай Расіі і моцным Захадзе. Але вот ваше гэта не аксіома, ваши эти словы про то, что Захад выйдзе аслабленым. Трамп хоча make America great again, а вы кажаце, что она будзе аслабленая. Будзе аслабленая, бо... За чаго? За разрыву гэтай солідарнасці заходняй? Так, тое, што мы казалі. Па-першае, крызісу у Еўраатлантыцкім саюзе, бо гэта, безумоўна, прывядзе да крызісу. Далей рассыпецца сістэма бяспекі атлантычная, гэта сусветная сістэма бяспекі, ўжо не будзе саюзнікам для Захаду нават Злучаныя Штаты Амерыкі. І другі момант, адразу пасля такіх вось пагадненняў ці непагадненняў, ці новага пакта Молотава-Ріббентропа узбудзяцца ўсе прарасійскія структуры ў еўрапейскіх краінах. Я маю на ўвазе палітычныя партыі, арганізацыі, дысбаланс адбудзецца і дэстабілізацыю самой Украіне, у тым ліку палітычная. Расія атрымае велізарны рэсурс і псіхалагічны, і палітычны для таго, каб надалей разбураць. Хочу сказаць рэпліку. Традыцыйна даволі песімістычны аналіз і прагноз ад Павла Усова. Ну, я б сказаў, гэта, так бы сказалі рэалісты. Ну, это пакуль не аксіома, што менавіта так будзе, што менавіта, может быть, Трамп пагуляецца з Украіны, Расіі і вернецца в нейкую нармальную, ці рэспубліканская партія его верне в нармальную еўраатлантычную солідарнасць. Зразумее, што в Расіі нічога не знойдзе. Гэта мы уже будем просто мадэляваць розныя сітуацыі, але мы сыходзім з таго, што маем сёння. Бок ваш сцэнар не абавязкова 100%. Калі з сённяшняга пункту гледжання, сённяшняй сітуацыі, сённяшніх дэкларацый, сённяшняй учорашняй рэзалюцыі ААН, так, якая была прапанаваная. Так, з таго, што маем на сёння. Выходзім, то будзе такая сітуацыя. Дзякуй, Павел, зразумела. Валер, вот гэты сцэнар можа быць і іншы, але што для Беларусі, вот тое, што прыязджаў даволі істотны чыноўнік Беларусі, тое, што прагучалі там нейкія злівы нібыта пра то, што, магчыма, рыхтуецца такая угода, палітвязні в адказ на зняццё нейкіх санкцыяў. Хіба не сведчыць гэта, што Трамп, скажем, адміністрацыя цяперашні Вашынгтон хоча нейкім чынам адцягнуць Беларусь ад Расіі? Ну, я не думаю, я не гляджу на гэта менавіта праз геапалітычны складнік, хаця я не выключаю, што тыя тэмы, якія абмяркоўваліся Смітам на сустрэчы з Лукашэнкам, яны былі больш шырокія, чым тое, што заявлена ў артыкуле New York Times. Але якраз такі вось такая больш гнуткая і прагматычная пазіцыя Злучаных Штатаў, якая нацэленая на вызваленне людзей з турмаў праз выкарыстанне санкцый як інструмента, яна мне асабіста імпануе. І мы таксама ведаем, што гэта не абавязкова заслуга самого Трампа, што гэтыя перамовы пачаліся значна раней. Яшчэ ўвосень мінулага года ўжо былі перамовы на гэты конт. Але пасля выбараў все-таки. Але ўсё ж таки пасля выбараў пачаўся гэты працэс. Я думаю, што тут якраз такі сышліся гэтыя зоркі ў адным месцы, ў адным час. Гэты кантэкст вельмі моцна памяняўся. Лукашенко таксама, як досыць вопытны палітык, які неаднаразова выкарыстоўваў унікальным чынам унікальныя магчымасці на сваю карысць. Ён адчуў гэты момант, і ён вырашыў ўсё ж такі пайсці наперад. Тут звяртае увагу, што Злучаныя Штаты, новая адміністрацыя менавіта ніяк не пракаментавала вынікі выбараў 26 студзеня. Ці не впершыню ў гісторыі. І цалкам магчыма, што гэта быў той абгавораны жэст, які прывёў да сустрэчы. Дакладнім нашым гледачам, ЗША не выпусціла ніякай заявы з асуджэннем
выбараў, як выпусціў Еўразвяз і дэмакратычнай дзяржавы? Я могу тут нават сказаць, што была сітуацыя горш, таму што ў АБСЕ амерыканская місія ў пэўны момант выпусціла такое паведамленне і пасля яго праз некалькі гадзін яго знялі. Выглядала вельмі недарэчна для вельмі дысцыплінаванай амерыканскай дыпламатыі. То бок тут я бачу ўсё ж такі, што Лукашенко досыць майстарскі выкарыстоўвае гэтую сітуацыю для таго, каб нейкім чынам патрапіць на радары да Трампа. Яму хацелася б ўсё ж такі паказваць сваю суб'ектнасць, даваць яму тыя трафеі, якія Трампу вельмі неабходныя, каб паказаць моц сваёй дыпламатыі, што менавіта вось такая сілавая дыпламатыя, настойлівая дыпламатыя, яна прыводзіць да вынікаў. Я маю на ўвазе менавіта вызваленне амерыканскіх грамадзян. Па-вашаму, ёсць тут і нешта асабістае ў тым сэнсе, што не будзем хаваць з таго, што мы ведаем пра гэтых палітыкаў, што, напэўна, Лукашэнку Трамп імпануе? Як псіхатып, скажем. Я думаю, што гэта не пра тое, хто каму падабаецца. Я тут пагаджуся з патром Паўлам, што ўсё ж такі Лукашенко адчувае сур'ёзную небяспеку ад таго, як можа развівацца мірны працэс па ўкраіне. Лукашенко не выйдзе адтуль пераможцам разам з Пуцінам. Гэта не яго роля. Яго роля падносіць снарады, там нейкія паслугі выконваць для Пуціна, але тым не менш, нават калі мы кажам пра магчымы удзел у перамовах па ўкраіне, то Пуцін ніколі не заяўляў, што я б хацеў там бачыць Александра Лукашенко як свайго саюзніка, як чалавек, які мае ўплыў на пэўныя рэчы. Таму думаю, што Лукашенку зараз вельмі важна ўсё ж такі выправіць пэўны баланс, паказацца Трампу як такого больш-менш дамоваздольнага партнёра, з якім можна вырашаць складаныя пытанні і, магчыма, праз гэтае ўзаемадзеянне выйсці на больш складаныя тэмы. А у Трампа матывацыя, што толькі напісаць чарговы пераможны твіт пра тое, што пры Байдене все было кепска, а пры мне, вот, глядзіце, дыктатура Лукашэнкі вызваляе палітвязняў. Ці яшчэ нейкая матывацыя? Ўсё ж такі трэба сказаць, што вось гэтая сіла гравітацыі Трампа, яна пачала ўздзейнічаць на міравую палітыку нават яшчэ да яго прыходу ў Белы дом. Як толькі ён прыйшоў, фактычна кожнае яго слова ловяць па ўсім свеце. З цікавасцю, хтосьці са страхам, хтосьці з радасцю, але я б не выключаў ці не прымяншаў значнасці яго асобы і непрадказальнасці яго палітыкі. То бок гэта адначасова і рызыкі, але гэта і магчымасці. Я просто смеюся, што Двубой прадугледжваў, што прадстаўнік кансерватыўна-хрысціянскіх каштоўнасцяў будзе пэўным ступені абараняць Трампа, а прадстаўнік цэнтрыстка-ліберальных каштоўнасцяў будзе крытыкаваць, у нас атрымліваецца наадварот. Вы ледзь не канстатуеце, але неяк пазітыўна пра ўплыў Трампа, а Павел Вусу пераважна яго крытыкуе. Давайте яшчэ паслухаем адно меркаванне менавіта пра тое, што вось мы ўжо казалі, як ЗША прагаласавалі супраць рэзалюцыі Генасамблеі ААН, у якой Расію называюць краінам-агрэсарам. Гэтыя да іншыя дзеянні Вашынгтона шмат хто ўспрымае як прыкмету таго, што Трамп здае ўкраіну. Ці можа гэта частка нейкай гульні, якая мае на мэце ўсыпіць пільнасць Масквы? Сваім меркаваннем з намі падзяліўся журналіст і палітык Сергей Навумчык. Конечно, экстравагантны, я б нават сказаў, экзальтаваны палітычны стыль Трампа дапускае такую магчымасць, што вот зараз Белы дом уводзіць Крэмль у зман, а потым нанясе нечаканы сакрушальны удар. Але мне ўсё ж падаецца, што гэта арганічная частка новай стратэгіі прэзідэнцкай адміністрацыі, а менавіта падзенне інтарэсу да Еўропы. Прычым гэтае падзенне адбывалася пры любой адміністрацыі, я падкрэсліваю, нават пры дэмакратах, проста оно было б расцягнутае па часе, а Трамп гэта робіць у сваім стылі, робіць даволі рэзка. Увогуле цяпер можа здавацца, што Амерыка засяроджваецца на сваіх унутраных праблемах і сыходзіць з міжнароднай арэны як гулец нумар 1. Не сыходзіць. Не сыходзіць, яна сыходзіць з Европы, гэта так, але яна будзе канцэнтравацца на заходняй палове планеты. І тут будзе павялічваць супрацьстаянне з Кітаем. Вось у такім супрацьстаянні, канешне, праблемы Украіны для Вашынгтону маюць даволі перыферыйны інтарэс. Расія тут для Вашынгтона, трэба прызнаць, значна больш цікавая. Мне цікава, як беларуская ўлада падхапіла вось гэты
ну, скажем, умовно, антыеўрапейскі трэк, который гучыць у прадстаўнікоў новай адміністрацыі Трампа і вядомы выступ у Мюнхене віцэ-прэзідэнта Венса. І цяпер мы маем таксама свой выступ. Максим Рыжанков, міністр замежных справ Беларусі, выступил в Европе про Захад, про загнивание, про падение Европы. И он говорил приблизно тое, что и Венс. Як вы думаете, наколькі гэта можа падхапіць улада і наколькі ім это трэба і прапаганда, што вось мы цяпер з Амерыкай заадно супраць гнілой Европы? Наколькі я памятаю, такі дыскурс пра загніваючую Европу і Захад гучаў заўсёды ў розных сітуацыях, але нават у перыяд... Але не было, каб Амерыка падтрымлівала афіцыйна? Ну, я думаю, што гэта ў канве тых прапагандысцкіх парадыгм, якія ідуць таксама з каналаў расійскіх, бо там прапаганда нават тосты падымала з Салаўёвым за Трампа, што вось ён фактычна вырашыў тыя пытанні, якія Расія намагалася вырашыць на міжнароднай арэне за 3 гады. Тут я бачу, што, ну, па-першае, наконт розных падыходаў у адміністрацыі Трампа, што можа быць нейкі такі яшчэ дадатковы план, ценявы план. Мне падаецца, таксама пагаджуся тут са спадаром Навунчыкам, няма гэтага плану, бо нават самі рэспубліканцы разгубленыя. І ў міністэрстве абароны, калі скарачаюцца выдаткі на вайсковы бюджэт па заявам Хэксета і рэспубліканскай партыі, нават тыя правыя сродкі масавай інфармацыі, якія падтрымлівае Трампа, выступілі з крытычнымі... Fox News. І Fox News, і там Нью-Йорк Journal, так, Wall Street Journal выступіў, называючы, хто рэальна дыктатар, то бок нават ёсць сур'ёзнае разыходжанне ўнутры рэспубліканскай партыі. Ну, што тычыцца Рыжанкова, так, і это было ясна ад пачатку, што адміністрацыя новая, абноўленая, і МЗС беларускі будуць высылаць сігналы на захад. Пытанне было ў тым, хто іх пачуе. Ну, пачулі, як мы бачым, Злучаныя Штаты Амерыкі, яны гэтую карту будуць, канешне ж, разыгрываць, як гэта было, зрэштай, з палякамі. Так, давайте прыгадаем пра папярэднюю уладу, калі ПіС быў пры ўладзе, калі яны пачалі насуперак Европе выбудоўваць адносіны двустороннія, двубаковыя з Лукашенко, прыязджаў і былы віцэ-прэм'ер Маравецкі, і маршалак Сейму Карчэўскі казаў, што Лукашенко душэўны чалавек. То бок так, я абсалютна згодны з спадаром Валерам, што Лукашенко вельмі добра адчувае атмасферу, і ён рэагуе на гэтую атмасферу. І я думаю, што для ягонага, перш за ўсё, палітычнага іміджу, мы тут казалі пра выгады, я думаю, што ён нават, калі не будзе нейкіх геапалітычных вынікаў такіх маніпуляцый, прынамсі атрымае маральнае задавальненне. Ну да, не даганю, так вот сагрэюся. Паглядзіце, што вы мяне тут давілі, душылі, а я вось усё ж такі выжыў. І вось гэта для яго, канешне, будзе важным прыярытэтам. Валер, вы добра ведаеце Рыжанкова з пэўнай ступені, і вось гэта яго такая прамова. Гэта яго, па-вашаму, такая ўласная ініцыятыва. Навряд ці ён выконваў все-таки міністр там нейкае непасрэднае распараджэнне Лукашэнкі, ці так ён адчул вот так хутка адчул паветра і падумаў, што менавіта такая прамова не проста Лукашэнку спадабаецца, а можа быць і Вашынгтону, пэўным людзям спадабаецца. Такі крык: глядзіце, мы такія ж, як вы, мы таксама не любім гнілую Еўропу. Ну, насамрэч, гэты выступ, это было пэўнае расчараванне для мяне. Я пабачыў, што дыпламатыя сённяшняга дня рэжыму Лукашенка застаецца драўлянай. Не гнуткай, не адгукваецца на нейкія новыя змены кантэксту. Мне гэта нагадала таксама выступ таго самага Рыжанкова на Генасамблеі АОН у Нью-Йорку ў верасні мінулага года, дзе ён фактычна паўтарыў такія даволі кандовыя нейкія канцэпцыі, погляды, ну, якія абсалютна не рэзаніруюць сярод міжнароднай супольнасці. Але тут адметна тое, што вось па інфармацыі Нью-Йорк Таймс на перамовах Крыса Сміта, прадстаўніка знешнепалітычнага ведамства Злучаных Штатаў з Лукашэнкам, прысутнічаў Церцель. Але не было Максіма Рыжанкова. І гэта паказвае на месца дыпламаты, дыпламатычныя службы сённяшняга дня пад кіраўніцтвам Максіма Рыжанкова ў гэтай сістэме каардынат. Яны адсунутыя ад вырашэння сапраўды сур'ёзных. Хутчэй прапагандыстамі выступаюць. Фактычна, як прапагандысты, менавіта. Да. Давайте яшчэ адно меркаванне паслухаем менавіта пра тыя прапановы Трампа, што мы абмяркоўвалі, якія выглядаюць непрымальнымі для Украіны. І наш эксперт Антон Пяньковскі лічыць, што не варта іх разглядаць як канчатковы варыянт.
каманд. Паводле аналітыка яны могуць мяняцца ў працэсе перамоваў. Яны зараз неяк будуць атрымліваць нейкія рэдакцыі па тым, што прапаноўваюць тыя ці іншыя бакі. То бок гэта ввогуле нармалёва тое, што Владимир Зеленскі не падпісаў вось гэты дакумент, які яму прапанавалі Злучаныя Штаты, але кепска, што гэта, прабачце, пайшло ў паблік. Вось, гэта не на карысць, не на воз бакоў. Вось, але ж праз такую праактыўную дыпламатыю мы праз некалькі месяцаў і ці нават тыдняў можам убачыць нейкія дамаўленні ці дакументы, якія будуць выглядаць добра для абодвух бакоў, і нават па тых мінералах, у якіх зацікаўлены Злучаныя Штаты ва ўкраіне, Владимир Зеленскі ў нейкі час можа нават падпісаць гэтую дамову, калі яна атрымае пэўную рэдакцыю, і ўвогуле гэта нармалёва. У эфіры «Двубой» сёння спрачаюцца Валер Кавалевскі і Павел Усаў, і зараз прыйшоў час для традыцыйнай нашай часткі праграмы, рубрыкі, калі удзельнікі дыскусіі задаюць адзін аднаму пытанне, можа быць, каб удакладніць пазіцыі, ці наадварот працягнуць дыскусію, настойваць на сваіх аргументах. Валер, што вы спыталі ў Паўла? Ну вось у гэтых умовах, якія даволі небяспечныя для Беларусі, ўсё ж такі ёсць магчымасці, але ёсць і вельмі сур'ёзныя рызыкі, нават небяспекі для Беларусі. Што вольная Беларусі і сам Зянон Станіславович Пазняк хацелі б зрабіць дзеля таго, каб ўсё ж такі стварыць умовы ці мабілізаваць нейкія дзеянні з боку Злучаных Штатаў, з якімі Зянон Станіславович адчувае сябе ідэалагічна блізкім, я маю на ўвазе Дональда Трампа. То бок тут ёсць вельмі важная перавага перад многімі палітычнымі сіламі Беларусі, што вы размаўляеце на адной мове. І ці магчыма гэта канвертаваць у нейкія дзеянні з боку Вашынгтона? Ну, ўсё ж такі недалёка і не ва ўсім на адной мове і на адным узроўні. І на сённяшні дзень галоўная задача гэта, канешне, унесці ў павестку Злучаных Штатаў Амерыкі беларускае пытанне, нават у кантэксце перамоваў, каб Беларусь атрымала нейкія гаранты, ну, прынамсі, каб была выведзена ядзерная зброя і пашырылася магчымасць геапалітычнага манёвра. Другі аспект вельмі важны, і апошнім часам мы на гэта скіравалі больш увагі, гэта ўсё ж такі выкарыстаць тую сітуацыю і нават злагоджаны падыход Злучаных Штатаў Амерыкі да рэжыму Лукашенка дзеля таго, каб максімальна больш вызваліць людзей, каб выцягнуць з вязніцаў, нават гэтым палітычным, як бы гэта не гучала, гандлем, перамовамі, нават нейкімі палітычнымі рэверансамі ў бок Лукашенка, бо лёсы людзей і іншымі інструментамі на сённяшні дзень мы іх не можам выцягнуць з вязніцаў, з'яўляецца на сённяшні дзень прыярытэтным. Больш ніякія пытанні, не толькі вольная Беларусь, але іншая палітычная структура апазіцыйная вырашыць на сённяшні дзень не могуць, ні пытанні бяспекі, ні пытанні гарантаў для Беларусі, але прынамсі, каб гэта ўсё ж такі ўвесці ў вушы адміністрацыі Трампа і тых людзей, якія будуць займацца вырашэннем і гуманітарным Беларусі пытання і пытання, звязанае з бяспекай. Дякую, Павел. Задайце пытанне Валеру Кавалевскаму. Валер зняў з языка гэтае пытанне. Тут мы фактычна абмінулі пытанне, звязанае з апазіцыяй. І вось тады адваротнае пытанне, Валер, як былы чалец АПК. Цяперашні яго крытык. Так, крытык. Ўсё ж такі, якім чынам будзе далей трансфармавацца, як гэта адаб'ецца на лёс той апазіцыі, якая з тых структур, якія сфарміраваліся пасля 2020 году, як будзе змяняцца іх пазіцыя? Што будзе з офісам Ціхановскай пры Трампу? Я абсалютна не магу адказваць на гэтае пытанне ад імя офіса Святланы Ціхановскай ці пераходнага кабінета, але, канешне, выглядае, што ёсць даволі глыбокі крызіс разумення таго, дзе мы апынуліся. То бок я тут кажу нават пра ацэнку сітуацыю. Мне здаецца, што не хапае гэтай адэкватнасці разумення таго, што сітуацыя вельмі моцна змянілася. Нават у Мюнхене, калі мы былі на панэлі, дзе выступалі прадстаўнікі кабінета і офіса Святланы Ціхановскай, адзін з дэпутатаў вельмі уважліва слухаў і сказаў: вельмі дзякую, вельмі цікава было паслухаць, але гэта ўсё ўчорашні
сённяшні дзень. Што наконт А з якой краіны он быў, ці это не важна? Гэта заходнееўрапейскі палітык, які зрабіў такую заўвагу. Ён паспрабаваў выцягнуць нейкае бачанне таго, што рабіць у новым кантэксце, як дзейнічаць у новым кантэксце. Ён не атрымаў гэтага адказа. Ён трошки раней сышоў. Я магу сказаць, што ён сышоў там на паўгадзіны раней да заканчэння гэтай размовы. Тут я бачу сапраўды крызіс разумення, ці магчыма інерцыя такая ў ацэнцы сітуацыі, бо калі адэкватна ацэньваць сітуацыю, то мы бачым перад сабой вельмі складаную, вельмі непрывабную і даволі небяспечную карціну, з якой трэба штосьці рабіць. Таму я бачу больш, што ёсць разлік на інерцыю, што будзем працягваць вось гэты рух, які фактычна ні на што не ўплывае ні ў сярэдзіне Беларусі і ўсё менш уплывае па-за межамі Беларусі, бо, як сказаў спадар Павел, вельмі важна трапляць на парадак дня міжнародны. Задача гэта сама па сабе вельмі складаная, але мала патрапіць на парадак дня. Трэба, каб з гэтым былі звязаны нейкія практычныя дзеянні з боку нашых партнёраў. Што ж, мне здаецца, удзельнікі добра, паўнавартасна адказалі на пытанне адзін аднаго, і хачу працягнуць тую тэму, якую мы закраналі, пра якую казаў Павел, што, дарэчы, Лукашенко казаў, што замірэнне, мір в войне украино-российской может быть проблемой для Беларуси. Он казал с экономичного пункту гледжання. Але и Павел про гэта казал, але я не спытал тады, Валер, ваше меркаванне, як вы до гэтага ставитеся? В выніку того, что Трамп так ці иначе кавалерийским наскоком ці неяк іншым чынам все-таки гэтага миру добьется. Якая будзе роля Беларуси в этой новой реальности? Вы ведаеце, я насамрэч прыхільнік такого сцэнарыя, што ўкраінцы ўпруцца і не пойдуць на падпісанне падобных угодаў. Яны ўжо сказалі досыць катэгарычна, што не будуць падпісваць гэтае пагадненне пра прыродныя рэсурсы. Яны настойваюць на сваім удзеле ў перамовах, на тое, на што не пагаджаецца Трамп. Яны настойваюць на тым, каб Еўропа удзельнічала ў гэтых перамовах. На гэта таксама не пагаджаецца Трамп. І я бачу тут сцэнарый таго, што будзе рэальны канфлікт паміж Трампам і Зеленскім, дзе Трамп проста скажа: тады разбірайцеся самі. Ён ёсць. Фактычна, да, мы бачым, што ёсць прыкметы гэтыя даволі сур'ёзныя, і тады проста стаўка будзе на Еўропу, насамрэч. Па-першае, украінцы, ці змогуць яны мабілізавацца, ці застанецца ў іх вось гэтая энергія, і мы бачым, што яна захоўваецца. Ўсё ж такі гэтая упартасць славутая украінская. Ці змогуць стаць дарослымі еўрапейцы. Яны пра гэта таксама казалі ў голас, пра саміх сябе. Нам трэба станавіцца ўжо дарослымі, трэба сталець. Моё пытанне было, в выпадку, можа, не адразу наступіць, но праз год-два можа наступіць гэта замірэнне. Як зменіцца роля афіцыйнага менскага рэжыму в гэтай новай сітуацыі? І як Лукашенко паспрабуе гэта выкарыстаць, наколькі ён это разумее? Я б сказаў так, што я хутчэй бачу паўтарэнне сцэнарыя 2014 года, дзе Лукашенко паступова спрабаваў развярнуцца, трошкі адпаўсці ад гэтай сітуацыі на небяспечную адлегласць. І я думаю, што вось на бліжэйшыя год-два, калі ісці такім сцэнаром, то будуць спробы ў пэўным сэнсе адваяваць нейкія крохі суверэнітэта Беларусі, каб не было такой залежнасці. Зноў жа, калі мы кажам, Расія яму дазволіць? Расія будзе занятая таксама. Не трэба пераацэньваць магчымасці Расіі, што яны могуць быць ва ўсіх месцах адначасова. Зараз на іх таксама пэўная нагрузка пайшла. Трамп разгойдвае сітуацыю, разгойдвае вось гэтую стабільнае прасоўванне рускіх, і ў гэтым сэнсе можа забраць пэўную увагу і магчымасці Пуціна рэагаваць на сітуацыю. Што ж, дзякую, нас застаўся час для традыцыйных 30 секундаў для нейкага фінальнага слова падсумаваць альбо сказаць тое, што яшчэ не паспелі. Я тут хацеў бы ўсё ж такі звярнуць увагу ў працяг таго, што было сказана на ролю Еўропы і Украіны, бо для Украіны гэта не толькі упартасць, гэта пытанне жыцця і смерці, бо пайсці на такія ўгоды, якія прапануе Трамп, гэта азначае смерць як дзяржавы, смерць як ввогуле цывілізацыі, часткі цывілізацыі, як спадзяванняў і гэтак далей. Расія атрымоўвае абсалютны карт-бланш. Другі момант — Еўропа. Так, безумоўна, гэта новы шанс для Еўропы выйсці з той дзіцячай сітуацыі, у якой яна апынулась пад парасолем Злучаных Штатаў Амерыкі, стаць новым, не тое, што з дарослым, перафарматавацца і выйсці да таго ўзроўня, чым Еўропа была заўсёды. І тут ёсць, я бачу, магчымасці новага тройственнага саюза, але Берлін, Парыж, Лондан — гэта тры краіны, якія маюць сур'ёзныя і ВВП, і вайсковы бюджэт, і магчымыя
магчымы патэнцыял, яны могуць стаць рухавіком абноўленай Дякую, дякую, Павел. 30 секунд, Валеру. Я б, бадай што працягнуў менавіта гэтую тэму, што вельмі важна на сённяшні дзень падтрымаць Европу, менавіта ў іх амбіцыях станавіцца дарослымі, пасталець у гэтай складанай сітуацыі. Даволі складана, мне здаецца, будзе ўгаворваць Трампа памяняць сваю пазіцыю. Тут я не зусім згодны з Зяновым Пазняком, што гэтыя дарадцы фармуюць яго меркаванне. Я думаю, што якраз такі яны абсалютна падкантрольныя яго волі, абсалютна падкантрольныя яго амбіцыям. Таму тут трэба разлічваць на свае сілы, як і раней, але на гэты раз гэта ўжо ўсур'ёз. Што ж, Дякую, гэта был грунтоўны і глыбокі двубой, у якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, пішыце там свае ацэнкі і каментары, стаўце лайкі. Вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадача правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.